Добрый дзень усім, хто нас глядзіць. На гэтым тыдні пачаліся продажы найноўшай кнігі Альгерда Бахарэвіча пад назвай «Апошняя кніга пана А». З гэтай нагоды мы сабраліся тут на такую відэасустрэчу, каб пагутарыць з аўтарам і рэдактарам кнігі Альгердам Бахарэвічам і Сергеем Шупам. У гутарак час ад часу свае 3 грошы буду дакідаць я, Ян Максімюк. Альгерд знаходзіцца фізычна ў Менску, мы з Сергеем у Празе. Я пачну з фармальнага пытання, Альгерд. Гэта кніга называецца «Апошняя кніга пана А», але, спадзяюся, не апошняя кніга пана Альгерда Бахарэвіча. Ці, можа, ты вырашыў закончыць пісьменніцкія заняткі і такім чынам развітваешся з чытачамі? Добрый дзень усім, хто нас глядзіць. Тут, як кажуць у Менску, не дождётесь. Гэта не апошняя моя кніга, але для пана А, для пана аўтара, для галоўнага персонажа, відаць, гэтай кнігі. І праўда, гэта апошні ягоны твор. Так, мне здаецца, гэта назва проста як найлепш адлюстроўвае сюжэт кнігі і яе задуму. Так, пра сюжэт кнігі, можа, паговорым крышку пазней, а вось я хацеў бы пачаць з такога пытання. Пераважная большасць чытачоў, канешне, кнігі яшчэ не чытала, тым не менш усе зацікаўленыя ведаюць, прынамсі з анонсаў, што гэтая кніга складаецца з казак для дарослых. Таму давайце пачнем нашу размову якраз з гэтага пытання. Вы любілі слухаць, чытаць казкі ў дзяцінстве? Гэтае пытанне і да Альгерда, і да Сергея. І якія казкі вы найбольш любілі, ці помніце? Калі казаць пра мяне, то, безумоўна, казкі ў дзяцінстве, гэта святое, казкі я вельмі любіў, але вось што цікава, я для сябе каштоўнасць казак як літаратурнай формы, літаратурнага жанру адкрыў толькі ўжо ў сталым узросце. Відаць, калі жыў у Гамбургу, вельмі зацікавіўся братамі Грымамі, і Вільгельмам Гауфам, перачытаў гэта ўсё ў арыгінале, нават сёе-тое паспрабаваў перакласці. А да таго часу я ставіўся да казак хутчэй да чагосьці такога несур'ёзнага, все-таки дзіцячага. У дзіцячай літаратуры у мяне асаблівага досведу няма. Так што, толькі тады, відаць, у Гамбургу я зразумеў, што казка гэта сур'ёзны, паўнавартасны літаратурны жанр, у якім сябе варта паспрабаваць, і ў якім сапраўды можна зрабіць штосьці цікавае і незвычайнае, і неяк можа асвяжыць таксама гэты жанр у беларускай літаратуры. Браты Грымы, Вільгельм Гауф, безумоўна, але і Ян Баршэўскі, пачынаючы са студэнцкага, відаць, узросту. Я для сябе яго адкрыў пачатку 90-х. І не так даўно ў букінісце ў адным менскім я набыў Шахерезаду, расейскі пераклад, і таксама з вялікім задавальненнем перачытаў, і зусім іншае ўражанне, чым тое, якое было ў мяне у падлеткавым узросце, скажам так, бо цяперашнімі вачыма гэта ўсё выглядае значна больш страшна, і сексізм, і проста квітнее, Карацей, я не пэўны, што гэтая казка мусіць прачытвацца па ўзросце 15-16 гадоў або раней. Сергей, а ты раскажы? Я цяпер падлучуся таксама, вітаю ўсіх гледачоў і слухачоў. Я таксама, як бы ў дзяцінстве, вельмі любіў казкі, была куча розных казак самых розных народаў. І толькі значна пазней я таксама прыйшоў да разумення таго, што казкі — это зусім не дзіцячая літаратура. Все казкі, якія мы ў дзяцінстве чыталі, калі яны ствараліся, калі яны ўзнікалі ў нейкія архаічныя часы літаратуры, яны не былі прызначаныя для дзяцей. Шмат якіх казак, яны проста будуць і плюс 12, і плюс 16, а шмат які плюс 21. І таму я думаю, што казкі для дарослых — это трошки такі недакладны тэрмін, таму што казкі яны by default мусяць быць для дарослых. І нават такія самыя, здавалася б, дзіцячыя казкі,
якія там всякие там курачкі-рабы, там пакаці гарошак, это ўжо чарадзейнае, там уже невядома, што робіцца. Але яны все роўна яны як бы нясуць у сабе нейкі такі алегарычны зарад, які датычыць усяго чалавецтва, а не толькі самай дробнай паводле фармату яго часткі. Ну так, але ж казкі, да мяне прыйшлі казкі не з кніжак, а менавіта ад бацькоў, ад цёткі, якая мне расказвала гэтыя казкі. І такія казкі для дзяцей, яны наогул, мы прывыклі, павінны неяк так добра канчацца, павінна быць нейкая мараль, і калі дзіця запытае цётку ці маму, а чаму так у гэтай казцы, мама павінна растлумачыць менавіта, пра што гэтая казка і чаму якраз так усё добра закончылася. Наогул добра закончылася. Я думаю, казкі для дзяцей добра заканчваецца. А вось казкі для дарослых яны не заўсёды. Але давайте паговорым крышку пра як бы скажем, такі архетыпны жанр казак, які якраз прыходзіць на згадку як першы, калі чытаць гэтую кніжку, апошняя кніга пана А. Я маю на ўвазе Декамерон, Джованні Боккаччо, таму што, скажем, там канструкцыя аднае і другое кнігі, яна падобная, это такі рамачны жанр, у якім, скажем, укінутыя розныя гісторыі, і ў Альгерда, як не дзіўна, чытае аўтар 5, здаецца, асобам у доме на працягу месяца, і гэтыя гісторыі, яны розныя, таксама, як у Боккаччо, але у перапынках гэтыя гісторыі абмяркоўваюцца. Што самае дзіўнае для мяне было, это як бы вонкавыя абставіны таго дзеяння, якое адбываецца ў кнізе, яны адбываюцца на тле нейкай такой эпідэміі. Альгерд, калі ты пачаў пісаць гэтую кнігу летась, ты проста эпідэмію адразу увёў як элемент свае кнігі, ці дадаў тады, калі ўжо пачалася вся гэтая гісторыя з каранавірусам? Так, я мушу тут трохі распавесці пра гісторыю стварэння гэтай кнігі. Я яе пачаў фактычна пісаць яшчэ ў восень 2018 году і напісаў першы раздзел і першую казку тады. І ўжо тады ў мяне была ідэя стварыць такую кнігу пра кампанію нейкіх людзей, якія збіраюцца ў адным пэўным менскім доме, слухаюць казкі, іх абмяркоўваюць, а навокал адбываецца нейкая жудасць, свет проста гіне, а яны все роўна настолькі апантаныя літаратурай, сваімі літаратурнымі праблемамі, інтрыгамі, што проста не хочуць звяртаць увагі на тое, што адбываецца за вокнамі гэтага дому. І я, як я ўжо сказаў, напісаў першы раздзел, напісаў першую казку, а потым на год узяў проста паўзу, бо я не ведаў, што з гэтым далей рабіць. І фактычна летась увосень я пачаў працаваць над гэтай кнігай ўжо сур'ёзна, пачаў пісаць яе далей. І вось пачаў пісаць, і неўзабаве мне так званая рэальнасць, вось гэты свет за вокнамі падкінуў проста все дэкарацыі для гэтага. Вось, дадаў мне натхнення, энергіі, то бок мне раптам мяне з'явілася з чаго пісаць, з чаго развіваць гэтую ідэю. Натуральна, мне не хацелася ісці за гэтай рэальнасцю, в якой мы працягваем жыць, але штосьці з яе я все-таки взяў. Напэўна, перш за ўсё гэта настрой. Настрой — это нейкая паніка, гэта нейкія надзеі на тое, што заўтра ўсё гэта скончыцца. І гэта, напэўна, нейкія выслоўі таксама, якія з'явіліся падчас пандэміі. Гэта нейкія мемы, гэта нейкія мадэлі паводзінаў. Ну, то бок, все адбылося вось так, і дапісываў я эту кнігу ўжо в разгар
коронавірусу гэтага ўсяго. І таксама гэта праблема, таму што кніжку я дапісаў некалькі месяцаў таму, дакладней, по-моему, 4 месяцы таму. За 4 месяцы таксама шмат што змянілася. Вось, і цяпер чытач, які адкрые апошнюю кнігу пана А, ён ужо хіба што вспомніць, як гэта ўсё пачыналася, але яна ўжо не будзе адлюстроўваць цяперашні стан пандеміі. Давайте поговорим, може, крышку не про тое тло, бо яно там, скажем, істотнае, але не самае істотнае, а про самыя гісторыі. Я быў, шчыра кажучы, уражаны менавіта, як бы тут назваць гэтае слово «ингенуит», это значыць такі, як бы, скажем, здольнасць прыдумляць гісторыі. Там 30 гісторый, якія распавядаюцца на працягу 30 дзён, і яны, як бы скажем, кожная пра іншае, і ўсе гісторыі моцна чапляюць ці то сваім настроем, ці то сваім сюжэтам, ці то яшчэ чымсьці, але наогул нечым такім страшным, нечым такім, я б сказаў бы, містычным. Гэта таму, як бы, скажем, Шляхціц, Завальня і Беларусь в фантастычных апавяданнях, яна таксама, акрамя Дэкамэрону, мне прыходзіць на згадку. Мне здаецца, это тыя гісторыі, ты кажаш, сеў восенню летась і пачаў уже пісаць кніжку сур'ёзна, усе гэтыя гісторыі ты прыдумляў на хаду, ці яны ўжо, скажем, збіраліся на працягу нейкага такога даўжэйшага часу, ты іх запісываў ідэі, а толькі сеў і рэалізаваў за некалькі месяцаў. Гэта цікава, таму што гэта быў нейкі выклік самому сабе. Вось, ці змагу я взяць і прыдумаць 30 арыгінальных або 31 арыгінальную гісторыю. У нейкім сэнсе я прызнаюся, што я, напэўна, ішоў просто следам за сваім персонажам. То бок кожны дзень я садзіўся і думаў, ці змагу я сёння прыдумаць новую гісторыю, а заўтра новую, а паслязаўтра яшчэ адну. Як бы, ці хопіць маіх сілаў, вось, творчых, ці хопіць натхнення, ці хопіць наогул нейкіх здольнасцяў літаратурных, каб прадукаваць гэтыя сюжэты в такой колькасці, з такой рэгулярнасцю. Мне было цікава просто зрабіць над сабою такі эксперымент. І я задаволены, мне падаецца, эксперымент удаўся. Я неяк верыў у тое, што досвед мой літаратурны мне дазволіць такое зрабіць. І тут яшчэ, можа быць, я падзялюся чымсьці асабістым, калі я сутыкаюся з маленькімі дзецьмі у сваім жыцці, то я часам спрабую прыдумаць для іх нейкую гісторыю проста на хаду. І мне вельмі цікава назіраць, як я пачынаю расказваць якому-небудзь, скажем, свайму племянніку малому, ён ўжо пайшоў у школу. Я пачынаю расказваць, і праз некалькі сказаў я бачу, што яго гэта захапляе, што ён чакае працягу. В пэўным сэнсе апошняя кніга пана А пісалася так. Гучыць абсалютна фантастычна. Выдумаць 30 такіх сюжэтаў, якія там ёсць, і так з хаду, гэта не кожны. Я выбачаюся яшчэ, што я хацеў сказаць тут, тое, што, можа быць, мой персонаж таксама хітруе, таму што у кожнага пісьменніка ёсць, я думаю, у запасе нейкія сюжэты нерэалізаваны кніг, можа быць, якія там задуманыя былі 10 гадоў таму, але так і лежалі, так і захоўваліся на ўзроўні нейкіх там задумаў. Можа быць, гэта проста дзесьці на гарышчы памяці там штосьці такое валялася. Я думаю, што гэта таксама праўда, бо, напрыклад, першая гісторыя пра зубы і пра тую дантыстку, ты, як бы, скажем, гэты матыў зубоў і лячэння зубоў рэалізаваў і ў папярэдніх сваіх кнігах. Мне прыгадваецца медычная энцыклапедыя, відаць, нейкая такая траўма засталася на ўсё жыццё, звязаная з зубамі, але, можа, мучыць сябе цяпер не будзем, запытаем Сергея, як рэдактара
гэтай кніжкі, няхай бы ён падзеліцца крышку сваім досведам рэдагавання менавіта на хаду розных гісторый. Ці цябе, Сергей, здзіўляла, што ты рэгулярна атрымоўваў гэтыя гісторыі і кожная з іх была іншая, кожная з іх мела нейкі такі цікавы сюжэт, які чапляў? Ну, по-моему, яны все вельмі розныя і неяк стылістычна і жанрава. Адны там сапраўды пачынаецца з казак, вот казак такіх, якія, скажем, мы ў дзяцінстве самі сабе расказвалі там у піянерскіх лагерах, такія всякие. Мне прыгадаўся чамусьці такі вобраз з гэтых казак гроб на 7 колёсиках. Я вот целую раніцу думаю, адкуль гэтыя колёсики ўзяліся, чаму гроб на 7 колёсиках. І вось адгалоскі гэтага гроба на 7 колёсиках я шмат у якіх гэтых альгердавых казках адчуў, і яны так зачапілі. Але як там, ну, там як бы у каментарах, якія даюцца удзельнікам абмеркавання ў гэтых інтерлюдыях паміж гэтымі казкамі, там это все як бы разбираецца. Фактычна там такі літаратуразнаўчы кангрэс як бы адбываецца на фоне гэтых казак. І сапраўды некаторыя з гэтых казак яны як бы паводле класіфікатараў нейкіх казкамі як бы і не назваліся. Это просто як бы апавяданні з усімі як бы характарыстыкамі для гэтай формы літаратурнай. Некаторыя з іх можна выняць з этой кніжкі, скажем, вот я уже ведаю одну казку, якая увойдзе ідэальна як бы у найлепшыя калядныя апавяданні беларускія, напрыклад, і гэтак далей. Але ну было цікава, і сапраўды это як бы яны пісаліся рознымі людзьмі. Там гэты аўтар, ён такі як Пратэй, ён кожны дзень ператвараўся ў нейкую іншую істоту і перажываў гэты сусвет вакол сябе зусім інакш і бачыў тое, што вакол яго адбываецца. І гэта як бы ну гэта цікава за гэтым збоку было назіраць. Там цікавыя такія самі перспектывы ў этой кнізе. Ідзе нейкая нарацыя, ідуць нейкія, пасля мы бачым, нехта назірае за гэтым, слухае, а нехта, это уже, скажем, мы, назірае за назіральнікамі і аналізуе як бы тое, што робіцца, як бы тыя нейкія інтэракцыі, у якія ўваходзяць самі назіральнікі за назіраннем, а мы уже назіральнікі за назіраннем. Такі трошку шматслойны атрымліваецца торт. А я хацеў у сваю чаргу запытацца, хоць это як бы мусіць быць чытачу ясна з самога тэксту, але як бы ты сам, куды ты сам змяшчаеш дзею сваёй кніжкі, то можна пра все твае кніжкі пытацца, у якім часе і прасторы ты б сказаў адбываецца дзея этой кніжкі? Дзе гэта і калі? Я думаю, што гэта, ну, так прынамсі задумана, гэта нейкая будучыня такая перадапакаліптычная будучыня. Але гэта Беларусь, якая сцялася да памераў выспы. Выспа — гэта адзін з маіх улюбёных вобразаў за апошні час. Хто чытаў «Сабака в Европе», то ведае, наколькі важны гэта для мяне вобраз. Гэта выспа, вакол яе акіян, і я дагэтуль веру, што і Беларусь, краіна, в якой я жыву, і беларуская культура, і беларуская літаратура — гэта все выспа, і мы все маем такое светаўспрыманне жыхароў выспы. Вось, ну, мне просто хацелася максімальна сысці ад кантэксту гэтай цяперашняй Беларусі. Мне хацелася, каб эта кніга была зусім не падобная да таго, што я пісаў раней. В прынцыпе, мне кожнага разу так хочацца, каб кожная моя новая кніга была не падобная да папярэдняй. Вось таму тут можа быць у гэтай кнізе нема, тут, скажем, нема трасян, тут нема расейскай мовы. Тут наогул няма гэтай моўнай поліфаніі практычна. Тут можа французскай мовы ў гэтай кнізе больш, чым расейскай. Але я тут, магчыма, адкрыю маленькую таямніцу, што чалавек, які вельмі добра спрычыніўся да выдання гэтай кнігі,
паставіў мне ўмову, каб у этой кнізе была надзея. Вось, і гэта таксама моцна абумоўлівала маю творчасць. Сам гэты творчы працэс. Вось. Хацелася неяк все-таки абстрагавацца. Таму гэта будучыня, гэта перадапакаліптычная будучыня, але гэта будучыня, якая не скончаецца. Я таксама менавіта хацеў запытаць пра тое, што запытаў Сергей, хаця я не меў сумненняў, што гэтая кніжка, нягледзячы на, як бы скажем, такія, на гэты штафаж, на абставіны такія фантастычныя, яна кніжка пра Беларусь, і само, як бы, заканчэнне гэтай кніжкі, яно нейкую такую надзею дае, бо, можа, я і не здраджу зашмат, калі скажу, што праблема ў тым, што гэтай выспе, на якой памясціў сваіх герояў Альгерд, пагражае, як бы, скажем, пагібель, яны маюць шанец этой пагібелі пазбегчы, і яны ўсё ж такі выбіраюць, застаюцца на гэтай выспе. Гэта даволі такое, як бы, скажем, моцна чапляе самое заканчэнне гэтай кнігі. Але я вось хацеў запытацца пра мову. Альгерд сказаў, што, скажем, вось зараз мова такая кніжная у гэтых казках, яна, там няма трасянкі, там няма, як бы, скажем, жывой такой моўнай тканкі, якую мы можем пачуць у Беларусі. А як ты, Сергей, на твоё вуха і на твое, як бы, скажем, 10-годдзі рэдактарскай працы ўспрымаеш некаторыя, як бы, скажем, дыскусіі у гэтых інтэрлюдіях, бо, можа, у самых казках мова не так, як бы, не так мы суадносім іх з рэчаіснасцю, колькі, скажем, з гэтай дыскусіяй над кніжкамі, дзе яны гавораць такой кніжнай, квяцістай, я б сказаў бы, рафінаванай мовай. Сергей, што ты скажаш пра гэта? Ну, гэтыя дыскусіі, ці як іх назваць, ты фон, на якім чытаюцца казкі, гэтыя інтэрмедыі, яны ўвогуле такія, там такая фактычна штучная рэальнасць збудаваная. Яны як бы намаляваныя, як там у таго папы Карлы, агонь на палатне, ці што. Яны гавораць стылізаванай мовай. Кожны з іх герой, ну, я не ведаю, як это нават, як бы, назваць. Я доўга пра гэта думаў. Яны гавораць, яны як бы трошкі нежывыя, яны такі, як бы, рабатызаваныя. І яны, кожны з іх, мне здаецца, это зусім не тое, што мы пра іх думаем, і не тое, што яны сабой ввогуле сабой уяўляюць. Яны не знак нечага іншага. І фактычна, проста, мне здаецца, гэта яны персанажы нейкага сна, які ў галаве у нейкага дэміурга, нейкага творцы фігуруюць. Які вось дае магчымасць ім пражыць вось такую сваю жыццё герояў функцыяў, а не герояў асобаў. Таму, скажем, няма ніякага сэнсу паглыбляцца ў іх, ну, там, у іх характар, у іх там нейкія там. Яны не жывыя. Яны карцінкі. Яны намаляваныя. Але аўтар жывы. Аўтар жывы, але мне здаецца, што тыя героі саміх казак, як бы, яны больш жывыя. Так, героі саміх казак, яны сапраўдныя жывыя. Это сапраўднае жыццё там адбываецца ў казках. А гэта, всё гэта абмеркаванне вакол іх, гэта такі, як бы, ну, трошкі лялечны тэатр. І сярод іх жывы адзіны, это сам аўтар, які сядзіць. І вось, як бы ён такі перад сабой паставіў такія манекены, і з гэтымі манекенамі вядзе нейкі дыялог. У мяне яшчэ была адна заўвага наконт мовы, наконт таго, пра што ты, Ян, запытаўся. Там адзін з герояў кажа ў пэўны момант, у яго пытаюцца, чаму вы тут так усе размаўляеце дзіўна.
вось такой рафінаванай мовай, і ён адказвае, што у такі час мы мусім неяк зберагчы культуру, то бок рэальнасць заўсёды каснаязыкая, а мы будзем зберагаць культуру тым, што мы будзем размаўляць мовай там 19 стагоддзя, нейкай такой вось нежывой, стылізаванай, але пры гэтым вельмі культурнай. Так, я якраз... Я еще раз просто дополняючи, просто для меня вот эти 5 слухачов, это просто другое, третье, четвертое, пятое, шестое я самого автора. Он фактично дискутуе сам з собой. І он укладывае, автор читае, укладывае ім тыя думкі, якія паводле яго яны маглі б ці мусілі сказаць. Яны не самастойныя. Ну так, я думаю, менавіта на падобным жа ж, як бы скажем, прынцыпе пабудаваны і ўвесь гэты цыкл Дэкамерон. Там, як бы скажем, жыццё дыхае, жыццё жыве у самых гісторыях, а вось гэтыя абмеркаванні, якія робяць гэтыя патрыцыі у Веле каля Фларэнцыі, яны такое, як бы скажем, менавіта крышку менш жывое. І я не ведаю, ці гэта, як бы скажем, такая зараз тэндэнцыя, ці можа не тэндэнцыя, бо і папярэдняя кніга Альгерда «Сабакі Еўропы» гэта таксама быў, я б сказаў бы, зборнік гісторыі, зборнік казак, хаця, скажем, значна даўжэйшых і маштабам непараўнальных, дзе фактычна даюцца розныя гісторыі, 6 розных гісторый, аб'яднаныя пад адной вокладкай. Зараз мы маем, як бы скажем, гэта у сваім іншым, у крышку іншым выглядзе у апошняй кнізе пана А. Мне прыгадваецца, што летась я таксама чытаў кніжку, дзе як бы канструкцыя была трошки падобная, дзе у нейкі такі рамачны, у рамкі уставлялася розныя гісторыі. Это была кніжка Андрэя Адамовіча, песня пра Цімура. Ці не маецца такое ўражанне менавіта, што літаратура, ну, прынамсі, беларуская, не ведаеце, можна судзіць толькі на падставе гэтых 2 аўтараў, якіх я назваў, яна, як бы скажем, не выбудоўвае такого аднога цэласнага сюжэту, а спрабуе менавіта ляпіць нешта большае з такіх драбнейшых элементаў. Я нават не ведаю, як адказаць на гэтае пытанне, але ў мяне ў сувязі з гэтым пытаннем з'явілася думка такая, што вось таксама адзін з герояў апошняй кнігі пана А, ён прызнаецца ў пэўны момант, што яму вельмі хочацца і ўсё жыццё хацелася напісаць рэалістычны роман, вялікі рэалістычны роман. І як ён не спрабуе, нічога не атрымліваецца. І цяпер ён мусіць пісаць казкі, і да рэалістычнага роману яму яшчэ далёка. Апошнім часам я шмат думаю пра тое, што адбываецца ў беларускай літаратуры, што адбываецца з маёй творчасцю, з творчасцю маіх калегаў, і прыходжу да такой высновы, калі ты хочаш пісаць рэалістычна, калі ты хочаш быць рэалістам, ты мусіш пісаць фантастыку. Ось, казкі, або нейкія фантастычныя раманы, або сацыяльную нейкую фантастыку, бо інакш проста кожны дзень, калі ты прачынаешся, ось, то ты разумееш, што тваё рэалістычнае пісьмо, яно за ноч знішчылася навінамі, якія прыйшлі. Вось, якія ты чытаеш раніцай у Фейсбуку, або на сайце, скажем, Радыё Свабода. Вось, і гэта проста не мае сэнсу пісаць неяк інакш. Толькі фантастыка здольная цяпер неяк адлюстраваць гэты свет больш-менш удала і асэнсаваць яго. А наконт Андрэя Адамовіча, наконт усіх гэтых такіх вось супадзенняў, або можа быць тэндэнцыяў, то мне здаецца, што нічога нам больш не засталося все-таки як гуляць, і гэта все такая нейкая вялікая гульня з прачытанымі кнігамі, спроба не страціць іх у цяперашні час. Бо мне асабіста падаецца, што мы цяпер жывем у нейкі, самы неспрыяльны для кніг, для літаратуры час.
І тое, што апошняя кніга пана А выходзіць у такой вось сітуацыі, гэта таксама ў пэўным сэнсе нейкае вар'яцтва проста. Бо паводле маіх назіранняў кніг чытаюць усё менш, цікавяцца імі ўсё менш, чытачоў у нас робіцца ўсё менш, і наогул надышоў час для перачытывання, і тое, што мы маем, гэта вынік нашага доўгага, шматгадовага перачытвання нашых любімых твораў. І вось маімі любімымі творамі былі казкі. І вось што атрымалася ў выніку. І я спадзяюся, што чытачы таксама прачытаюць апошнюю кнігу пана А, успамінаючы ўвесь час нейкія свае любімыя фантастычныя творы. Сергей, у цябе некая рэфлексія наконт таго, куды ідзе беларуская літаратура, можа, з'явілася, як мы слухалі Альгерда? Ну, я лепш не пра рэфлексію, я запытаюся пра Альгердаву дарогу. Наколькі цяжка табе было пераадолець, як бы его назваць, постсабачны сіндром? Я памятаю, ты напісаў «Сабакаў», і табе здавалася, што ты такі паставіў, як бы, камень вялікі на сваёй дарозе, што табе цяжка будзе пасля яго спрабаваць напісаць нешта, што б не было не горшае за яго. Як ты это все перажыў? Ну, скажу шчыра, все так і застаецца. Все роўна я лічу, што нічога лепшага за «Сабакаў» я пакуль што не напісаў. І гэта была прычына маіх такіх доўгіх, такіх працяглых пакутаў. Але, ну, трэба ж працягваць проста. Я не ведаю, які яшчэ сэнс ёсць у жыцці, апрача таго, каб пісаць кніжкі. Вось. Проста «Сабакі Европы» гэта зусім іншая кніга. Мне трэба не перадолець яе, забыцца пра тое, што яна ёсць. Але па сваім узроўні «Сабакі» гэта моя вяршыня, і я не магу сказаць, ці змагу я дасягнуць яшчэ калі-небудзь яе. Ну, але я паспрабую все роўна. Я ўжо пішу новы вялікі роман. Я проста не уяўляю сабе, як можна жыць інакш. Я адгавару са светам сваімі тэкстамі. Ось. Калі я перастану адгаварыць з ім, то я проста страчу з ім усялякую сувязь. І новы роман, які я цяпер пішу, ён ужо вымалёўваецца, што ён будзе большы за апошнюю кнігу пана А. Здаецца, адзін з пісьменнікаў назваў гэта гіперграфіяй. Такім вось такая хвароба, ці што. Альгерд сказаў менавіта, наогул, скажем, размова з пісьменнікамі заканчваецца тым, а якія у вас планы на будучыні, што вы робіце. Пытання мы такога не ставілі, Альгерд сам сказаў, але мне яшчэ хацелася б запытацца, паколькі Альгерд закрануў справу таго, што вось кніжкі на беларускай мове, яны пішуцца, ніхто іх не чытае, што раз цяжэй. І кніжка гэтая выйшла у супрацоўніцы, я б сказаў бы, двух выдавецтваў, так? Янушкевіч, выдавецтва Янушкевіч у Менску і выдавецтва Весна Букс у Празе. І Сергей, гэта не толькі рэдактар гэтай кнігі, але можна сказаць і выдавец, так? Так што мы маем і пісьменніка, выдаўца, таксама як галоўных герояў у кнізе. Выдавец не я. Я рэдактар і карэктар. Я як бы супрацоўнік выдавецтва, але выдаўцом я себе назваць як бы не наважу. Ну, добра, але ты нейкае да выдання маеш, я б сказаў бы, значна больш непасрэднае дачыненне, чым усе іншыя людзі на свеце, акрамя, відаць, спадара Янушкевіча. Можа б ты менавіта крышку расказаў, калі гэта не сакрэт, пра ідэю гэтую, так скажем, выдаваць кнігі двума выдавецтвамі, менскім і празскім. Ну, просто калі мы выдаем кніжкі выдавецтвам «Вясна», мы трымаем пад кантролем вельмі важныя для нас рэчы. Гэта датычыць, напрыклад, афармлення кнігі, а галоўнае это датычыць тэрмінаў выхады, тэрмінаў працы над кнігай, тэрмінаў рэдакцыйнага працэсу выдавецкага і проста уплывае канкрэтна на
тое, як хутка кніжка будзе ляжаць ўжо на паліцы кнігарні. І ідэя была, што калі мы са свайго боку зробім все максімальна хутка, але мы не можам проста ў Беларусі прадаваць кніжкі выдавецтва «Вясна» без удзелу нейкага беларускага партнера, з прычыны самых розных юрыдычных абмежаванняў. Напрыклад, гэтую кніжку трэба, каб яна прадавалася ва ўсіх кнігарнях Беларусі, і тут не проста вельмі само сабой напрошвалася гэтае партнерства. З Андрэем Янушкевічым мы ўжо мелі пазітыўны досвед, і таму мы паспрабавалі спалучыць гэтыя два моманты, што Янушкевіч як дасведчаны пашыральнік беларускай літаратуры, выдавец і прадавец у тым ліку, а мы проста людзі, якія максімальна хутка можам кніжку падрыхтаваць да друку. І я думаю, што нам это ўдалося, што Альгерд здаў рукапіс недзе ў сярэдзіне лютага, і яшчэ мы не маем сярэдзіны чэрвеня, а кніжка ўжо ў Менску. Весь працэс заняў менш чым 4 месяцы. Я не ведаю, Альгерд, ці былі у цябе яшчэ ў жыцці такія прыклады? Не, гэта ўпершыню такое. Это праўда проста неверагодная хуткасць. Я вельмі ўдзячны выдаўцам маім за гэта. Разумею, што гэты наступны раман, які ты пішаш, які будзе, скажам, таўсцейшы за апошнюю кнігу, ён таксама будзе ў гэтых выдавецтвах і выдавацца, правда? Калі ты задаволены. Я спадзяюся, але паглядзім. Пакуль апошняя кніга пана А не прадасца, я не буду лезці да выдаўцоў з новымі прапановамі. Спадары, слухайце, мне, як бы, скажам, канцэпты ўжо закончыліся. Калі лічыце, што мы яшчэ нешта павінны даказаць, дык давайце такую кінем тэму, а потым Сергей змантуе. Што б яшчэ варта было тут сказаць? Бо мы і так уже гаворым больш, чым паўгадзінкі, скажам, каб не занадта тое. Я яшчэ хацеў спытацца, што табе ў гэтай новай кнізе самае важнае і дарагое? Нейкая думка, ідэя, месседж, герой? Калі без спойлераў. Мне дарагое тое, што, напэўна, гэты апавядальнік, гэты казачнік у гэтай кнізе, ён дзеліцца вельмі інтымнымі перажываннямі аўтарскімі. Ён расказвае, прызнаецца, як гэта выглядае з боку аўтара, калі ты мусіш пісаць і залежыш ад адзнакі іншых, ад нейкіх ацэнак. Калі ты такі залежны чалавек, наколькі гэта мучае, наколькі гэта абумоўлівае твоё жыццё, наколькі гэта ўплывае проста на кожную хвіліну твайго жыцця, на твой сон, на твоё фізычнае самаадчуванне. Мне здаецца, што гэта і цікава, і вельмі шчыра. То гэтая кніга, яна насамрэч атрымалася вельмі шчырая. Для мяне гэта не, можа быць, не зусім тыпова, не зусім уласціва мне настолькі агаляць сваю аўтарскую. Фактычна, это кніжка пра прыроду літаратурнай творчасці. Таксама у тым ліку пра гэта. Так, яшчэ яна мне страшэнна дарагая, бо тут, вось, дарэчы, я пра гэта, па-мойму, не сказаў. Тут, як бы, не было маёй задачай, каб казачнік напісаў 30 ідэальных тэкстаў. Ён проста там мусіў і памыляцца, і дзесьці пісаць не надта ўдалыя тэксты, дзесьці там прамахвацца міма жанру. То бок гэтая кніга, она адлюстроўвае цалкам ягоную эвалюцыю як літаратара, ягоны нейкі, толькі ягоны асабісты нейкі шлях. Так што там ёсць ягоныя і памылкі. І в прынцыпе так, як ты кажаш, напэўна, для маладога аўтара гэта нават будзе і карысна паглядзець на прыроду пісьма і пазнаць у гэтым галоўным героі сябе. Але і для чытачоў, я думаю, што ўсё-такі гэта казка, апошняя кніга пана А. Там мусіць быць свая мараль. І адна з мараляў так званых гэтай кнігі, гэта каб і чытач задумаўся
наколькі все-таки гэта балючыя працэсы, наколькі трэба быць далікатным і, можа быць, дараваць штосьці, калі мы гаворым, ацэньваем літаратара, ацэньваем апавядальніка, ацэньваем кнігі. Вось. Я в гэтым сэнсе страшна хвалююся заўсёды, калі чытаю нейкую жорсткую, так званую жорсткую крытыку якой-небудзь кнігі. Вось, таму што я цалкам разумею, што стаіць за гэтай кнігай. Колькі там болю, колькі там перажыванняў. Вось. Ну і надзея, урэшце. Надзея, гэтая кніга сапраўды, я лічу, вельмі прыгожая. Вот галоўныя героі, яны сапраўды, яны застаюцца з людзьмі, фактычна застаюцца са сваімі чытачамі, якімі б гэтыя чытачы не былі. І гэта проста ставіць у пэўным сэнсе кропку у канфлікце. То бок іншых чытачоў і іншых пісьменнікаў у гэтай літаратуры і ў гэтай мовы няма. Можа быць, мы б хацелі, каб оно так было, але іх няма. І мы мусім жыць разам у нейкім, няхай не сяброўстве, але сімбіёзе. Я думаю, што на гэтым мы маглі б і закончыць, нічога разумнейшага за тое, што сказаў Альгерд. Зараз мы пра літаратуру беларускую не скажам. Я вам нагадаю, што з вамі на сувязі былі Альгерд Бахарэвіч, аўтар апошняй кнігі пана А, якая толькі што выйшла і прадаецца ў Мінску, а таксама Сергей Шупа, рэдактар, карэктар і часткова выдавец кнігі, і Ян Максімюк, журналіст.